Вітаю усіх вас, поважані брати і сестри. У ефірі телепередача «Радость Євангелія». З вами я, ксьонц Дмитрий Малець. І сьогодні ми переживаємо 33-ю звичайну неділю. І тепер послухаємо Євангеліє, предназначене на гету неділю. З Євангелія поводля Марка. У той час Єзус сказав своїм учням: «У тія дні після того в тиску затьмится сонце и месяц, не даст светла своего, и зорки будут падать с неба, и силы небесные похиснутся. Тады убачат сына человечего, який будет идти на облаках с великой силой и у славе. И он пошлет тады анелов своих и сбере выбранных своих от четырех ветров, от краю земли до краю неба. Вучитеся на прикладе смоковницы, коли галинка ее становится уже мякой и распускается листья, выдается, что близко лето, так и вы, коли убачите, что отбывается гэта, ведайте, что близко он при дверах. Сапраўды кажу вам, не мяне поколение гэтае, покуль не отбудется все гэта, небо и земля промінуть, а словы мои не промінуть. А про день той, або годину ніхто не ведає, ні анёлы в небе, ні сын, а тільки отец. Гэта слово Пана. Мы наближаемся до конца литургічнага года, і костёл у Евхарысты про слово Божие скіровае наш позірк на конец і мэту ўсёй гісторыі. Сённяшні евангельскі урывак – частка больш працяглай промовы Єзуса про апошнія часы, у якой Пан прадказвае разбурэнне Єрусалімскай святыні, што фактычна адбылося прыкладна пра 40 гадоў і стала вялікай трагедыяй для іудэяў, а таксама войны і іншыя катаклізмы. Такі апакаліптычны тон можа выклікаць трывогу і страх перад будучыняй. Ці ж можна спакойна чакаць, калі надыдзе цяжкі час, якога не было з таго моманту, калі пачалі існаваць народы. Насамрэч, апісанне трагедыі катаклізмаў у чытаннях сённяшняй літургіі, як у іншых біблійных тэкстах таго жанру, адпавядае бедствам, якія, на жаль, з большай ці меншай інтэнсіўнасцю адбываюцца ў кожную эпоху і горш за ўсё таксама ў наш прагрэсіўны век. Калі да гэтага дадаць навіны пра войны, якія не спыняюцца ў розных частках свету, і пра прыродныя катаклізмы, наступствы драпежнага карыстання рэсурсамі нашай планеты, ствараецца ўражанне, што сапраўды мы жывем у апошнія часы. Зрэшты, слова Єзуса пра тое, што не міне пакаленне гэтае, пакуль не адбудзецца ўсё гэта, можна аднесці да кожнага пакалення. Менавіта ў такіх сітуацыях эсхаталагічнае пасланне Божага аб'яўлення з'яўляецца для нас крыніцай радыкальнай надзеі. Слова Пана не хавае праўды пра трагічную рэчаіснасць зла ў свеце, але адначасова абвяшчае збаўленне для тых, хто гатовы яго прыняць не на сваіх, а на Божых умовах. Кажучы пра хаус, якія горня нябесныя свяцілы, зацьміцца сонца, месяц не дасць святла свайго, зоркі будуць падаць з неба. Єзус спасылаецца на тое, што ў жыцці чалавека служыць арыенцірам у часе і прасторы. У мінулым пазіцыя сонца на небе была адзіным спосабам акрэсліць гадзіну дня. Месяц дапамагаў адмеркаваць тыдні і месяцы. Зоркі былі патрэбныя мараходам, каб ведаць кірунак руху скрозь водную стыхію. Сітуацыя, у якой губляецца арыенцір, калі цяжка зразумець сэнс таго, што адбываецца навакол, калі невядома, куды рухацца далей, магчыма, нават часцей, чым са знешнім светам,
здараецца з кожным з нас асабіста. Менавіта такі крытычны стан дае шанс перасэнсаваць сваё жыццё, прыняць сына чалавечага, які прыходзіць не на аблоках у велічы сваёй славы, а праз слова Евангеля і сведчанне тых, хто прыняў яго як свайго збаўцу. Неба і зямля прамінуць, а словы мае не прамінуць, сцвярджае Єзус. Словы Єзуса, якія даводзяць да паўнаты ўсе абяцанні, дадзеныя раней Богам чалавеку. Гэта Евангелія, добрая навіна. Яны гучаць для нас не як нейкі бяздушны, фармальны закон, а як заўсёды асабістае запрашэнне увайсці ў адносіны з тым, хто названы словам, праз якое ўсё створана. Знайсці ў ім адзіны пэўны арыенцір для свайго жыцця. Евангелія – гэта праўда і пра тое, што слова, якое сталася целам у асобе Єзуса з Назарету, было адкінута і жорстка забіта людзьмі. Але на гэтым яго гісторыя не скончылася. Менавіта Пасха Хрыста, Сына Чалавечага і Сына Божага, з'яўляецца адказам найвышэйшага Бога на ўсё зло і насілля гэтага свету і на кожную нашу асабістую трагедыю. Калі Єзус паміраў на крыжы, зацьмілася сонца і затрэслася зямля. Адбылося прадказанае Панам на знак таго, што здарылася найбольшае злачынства ў гісторыі чалавецтва. Але гэтая смерць сталася брамай да цалкам новай надзеі, новага пачатку, уваскрослага жыцця Хрыста, які дзеліцца сваёй перамогай са сваімі братамі ўжо тут, у гэтым жыцці праз веру. І сустрэне сваіх верных, калі прамяне гэтае зямное жыццё. Вось добрая навіна, асабліва актуальна для нас. Хоць Єзус не гарантуе нам жыцця без цярпенняў, але Яго воскресенье пасля мукі дае сэнс нашаму цярпенню. Павел так выказвае пасхальны парадокс жыцця хрысціяніна. Як памнажаюцца ў нас цярпенні Хрыстовыя, так памнажаецца праз Хрыста і суцяшэнне нашае. У тым самым урыўку Павел кажа, што суцяшэнне ад Бога, каб мы маглі суцяшаць усіх засмучаных тым суцяшэннем, якім Бог суцяшае нас саміх. Тое, што Єзус каже пра канец вякоў, не футуралогія, гэта мае непасрэднае дачыненне да нашага сёння. Стварыцель сусвету і кожнага з нас, які сустрэне мяне і цябе момант смерці, і перад чыім судом мы апынемся. У кожны момант нашага існавання звяртаецца да нас, заклікаючы кіравацца словам жыцця, дазваляючы такім чынам дакрануцца ўжо цяпер да вечнасці, жыць паводле законаў Божага валадарства. Кожны час, кайрос, гэта значыць адпаведны момант, каб быць адкрытымі збаўленню праз Евангелія, каб дзейнічаць у веры, надзеі, любові, каб сведчыць і дзяліцца атрыманым суцяшэннем з тымі, хто яго яшчэ не пазнаў. Нам важна памятаць пра апошнія рэчы, бо менавіта з перспектывы канца можна ацаніць сапраўдную мэту і вартасць нейкай справы, у тым ліку чалавечага жыцця. Тое, што праз веру мы ведаем пра нашае канчатковае прызначэнне, не можа не ўплываць на нашыя прыярытэты, на стаўленне да зямных дабротаў, дадзеных як дапамога на шляху да неба і перадусім да дзяцей Божых, да нашых братоў і сясцёр, побач з якімі мы ідзем да мэты. Нам цяжка ўявіць, што такое вечнасць, якім будзе існаванне ва ўскрашэнні памерлых, бо мы абмежаваныя нашым фізычным досведам у цяперашнім целе.
але верым у абяцанне, што чаго вока не бачыла і вуха не чула і не спазнала сэрца чалавека, тое Бог падрыхтаваў тым, хто любіць яго. Верым таксама, што любоў, якую дае нам Айцец, якой мы дзелімся з бліжнімі. Вось наш досвід вечнасці ўжо ў гэтым свеце. Няхай жа ласка і Духа Святога, любоў уцелаўляецца ў нашых думках, намерах, словах і ўчынках. Амэн.